Праект па будаўніцтве буйнога шампіньённага комплекса сялянскай фермерскай гаспадаркі «Грыбная краіна» рэалізоўваўся апошнія 3 гады. Сёння гэта 40 камер вырошчвання грыбоў з агульнай пасяўной плошчай каля 30 тысяч квадратных метраў, а таксама цэх фасоўкі і захоўвання гатовай прадукцыі. Тыя ж 3 гады грыбаводам працуе Таццяна Юрченко, зараз у новым цэхе. За змену яна можа сабраць каля 600 кілаграмаў шампіньёнов. Я, допустим, назвала эту работу даже творческой. Работа своеобразная. Мы работаем с гриба с момента его всходов. Вот. У каждого свой участок работы. Начиная с первого дня работы мы занимаемся прорежкой. И так каждый день до момента, где-то с 3-4 дня, мы уже начинаем собирать плоды своего труда. С грибом надо, конечно, работать аккуратно, потому что гриб нежный, беленький. Работаем так, чтобы грибок не касался грибочка, потому что когда гриб дотрагивается до гриба, он где-то царапается, где-то темнеет. Каля 10 гадоў таму сялянская фермерская гаспадарка толькі пачынала працаваць. Аб'ёмы вытворчасці складалі каля 35 тонн грыбоў у месяц. З увядзеннем новага комплекса такую колькасць грыбоў тут атрымліваюць за суткі. А гэта толькі пачатак. Створаная тут вытворчая база з сучасным абсталяваннем і галандскай тэхналогіяй вырошчвання грыбоў дазволіць вырабляць экалагічна чысты прадукт як для Беларусі, так і для рэалізацыі за мяжу. Первоначально строительство комплекса было запланировано на 5 лет. Но благодаря слаженной работе строительных организаций компания завершила строительство в этом году, уложившись в 3-летний промежуток. Объем затраченных инвестиций порядка 11,5 миллионов евро. Комплекс завершен и готов к полной эксплуатации. Ва ўрачыстым адкрыцці аб'екта ўзяў удзел і кіраўнік Барановіцкага района Михаил Полуян. Количество работающих сегодня 400 человек. А в 2016-м это было 160, это первое. Второе – это производство грибов. Сегодня в месяц производят 600 тонн. Вообще проектная мощность 850 тонн в месяц. Третье – это, значит, экспорт. Сегодня 65% грибов продается в другие страны. Ну и в основном это в Российскую Федерацию. И за 2020 год из 65 миллионов долларов, которые мы экспортировали своей продукции, 5,5 миллионов – это составляющая грибной страны. Немалаважным стала адкрыццё ўласнай вытворчасці покрыўнай глебы, якая выкарыстоўваецца для вырошчвання грыбоў. Раней яе завозілі з Польшы. Зараз будуць атрымліваць мясцовыя сыравіны самастойна. І гэта не толькі дазволіць значна паменшыць транспартныя расходы, але і дасць вытворчасці новыя вялікія перспектывы. Першыя партыі прадукцыі ўжо направіліся ў Брэст, Шчучын, а таксама ў Расійскую Федэрацыю. Алена Ракус, Юрый Печур, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».